Белтэлерадыёкампанія на валасок ад таго, каб ейнае сяброўства замарозілі ў Еўрапейскім вяшчальным саюзе. Еўрапейскія тэлеканалы больш не будуць дзяліцца з БТ відэафайламі і спартовымі трансляцыямі, а Беларусь страціць магчымасць праводзіць адборы, дасылаць на Еўрабачанне свайго ўдзельніка. Не ўспрыміце гэта як зларадства, барані Божа, але як спявалі музыкі, якіх БТ так настойліва прапіхвала на спеўны конкурс, а вёз, наверно, не в коня. А што вы хацелі, Іван Эйсман? Калі вы свядома ўдзельнічалі ў карных аперацыях супраць беларускага народу, паказваючы кадры з сілай выбітых прызнанняў прыхільнікаў пераменаў, на тварах якіх бачныя сінякі, зламаныя насы, сляды крыві. Саюз еўрапейскіх тэлеканалаў даў Эйсманту 2 тыдні на тое, каб даць нейкі адказ на ўсе гэтыя бясчынствы. А пакуль зоймемся сённяшнімі падзеямі, вітаю вас у эфіры студыя Белсат, і наступныя 60 хвілінаў для вас буду працаваць я, Ігор Кулей. Люди, которые ушли из МВД, ушли из разных ведомств. Они пришли к нам в студию, это был Егор Емельянов и Сергей Кулаковский, также со своей женой Юлией Кулаковской. После выхода программы на следующий день их задержали. Май 2020-го разделил твою жизнь и жизни миллионов белорусов на до и после. Мы хотели показать европейскому миру, в том числе, пока тема Беларуси интересна, пока она не выпала, о том, что лукашизм — это не только, так сказать, карательные выходки, но еще и коррупция. Тотальная міжнародная ізаляцыя і астракізм Беларусі ўжо не фантазіі нейкіх экспертаў, а рэчаіснасць. Чарговыя краіны закрываюць сваё неба для нашых летакоў, беларускі экспарт вось-вось трапіць пад забарону, а айчынныя арганізацыі выкідаюць з міжнародных структураў, адное за адным адмяняюць спартовыя спаборніцтвы. Александр Лукашенко едзе па дапамогу да Владзіміра Пуціна. Але ці знойдзе там усебаковае падтрыманне? З такім пытаннем звернемся да аналітыка Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрэя Егорова. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Андрэй, Александр Лукашенко паляцеў у Сочы, знаходзіцца там, пачынаюцца размовы. Па што ён туды паляцеў і што сапраўды зможа там атрымаць, на што зможа разлічваць? Як звычайна, гэты палет звязаны з спробай здабыцця ад Расіі эканамічнай падтрымкі, рознага кшталту субсідый, гэтак далей, у якіх вельмі моцна, які зараз вельмі моцна трэба Лукашенку беларускай эканоміцы для проста ўтрымання там ейнага балансу. І пра гэта ў асноўным, я думаю, там ідзе размова. Натуральна, ён хоча заручыцца падтрымкай Расіі у абвастрэнні гэтага канфлікту зараз паміж Беларусю і Западам у сувязі з інцыдэнтам самалётам Ryanair. І тут, я думаю, таксама не ўсё проста як з першым, так і з другім пытаннем, тому што першае пытанне звязанае з тым, што Расія ў абмен на эканамічныя прэферэнцыі і датацыі хоча атрымаць больш кантролю над беларускім суверэнітэтам. Гэта падпісанне дарожных мапаў, як мы ведаем, які ўключаюць у тым ліку і палітычную частку. А з другім пытаннем таксама складанасці, тому што Расія знаходзіцца і так у непростых стасунках з Захадам, і дадаткова браць на сябе адказнасць яшчэ і за паводзіну Лукашенка і нейкім чынам спрабаваць урэгуляваць гэты крызіс, гэта зноў-такі дадатковыя праблемы для самой Расіі. Таму тут, я думаю, хутчэй за ўсё будзе толькі сімвалічная падтрымка. Вось менавіта у Расіі самой праблемаў вельмі хапае. Расія сама знаходзіцца пад санкцыямі, ізаляцыя таксама часткі пэўных краінаў. Александр Лукашенко адразу пасля 2020 года ездзіў, ужо сустракаўся з Владзімірам Пуцінам. Эфектаў гэтага мы асаблівых не пабачылі, акрамя абяцанняў новай нейкай фінансавай, але даволі дробнай падтрымкі. Там гучаць лічбы, штосьці ў раёне 1,5 мільярда хіба долараў. Так, гэтым разам Александр Лукашенко канкрэтна патрабуе пэўна большай сумы, таму што ён пазбаўляецца, магчыма, зараз імаверна пазбавіцца нейкіх фінансавых экспартавых выгадаў. Ці Расія ў стане
стане ўвогуле падтрымаць, калі Владимир Путин захоча падтрымаць Александра Лукашенко, ці яны ў стане фінансава падтрымаць на тым же самым узроўні эканамічную стабільнасць у нашай краіне? Я думаю, што Расія ў прынцыпе ў стане падтрымаць эканамічную стабільнасць у Беларусі, але гэта дорага. Просто і гэта для Расіі дорага, гэта шмат выдаткаў. То бок проста так Расія не будзе падтрымліваць сістэму Лукашенка без вырашэння пытання пра паглыбленую інтэграцыю. Але яе няма. Яе няма. Няма палітычных вось гэтых падпісанак. Яны кажуць, што мы дарожную мапу ўзгаднілі, але палітычную не. Расія можа, але не будзе. Таму найбольш верагодны сцэнар у гэтым гэта падтрыманне Беларусі на такім вельмі нізкім узроўні развіцця эканамічнай дынамікі. То бок, каб тотальна не было крызісу, але ніякіх механізмаў для развіцця эканамічнага выхаду з гэтага крызісу у такіх аб'ёмах падтрымкі аказана не будзе. Александр Лукашенко можа у Сочы здаць, напрыклад, нейкія элементы суверэнітэту Беларусі? Можа, як заўсёды гэта захоўваецца ў яго, але тут ён да сённяшняга часу ён не хоча здаваць сваю ўладу ні Расіі, ні беларускаму народу. І таму ён хутчэй гуляе ў такое зацягванне сітуацыі, разгульваючы такую традыцыйную схему абмену сімвалічнай рыторыкі лаяльнасці да Расіі, што мы зараз яна актуалізавана вельмі моцна. Мы зноў-такі фарпост Еўразіі, гэта атака на Беларусь, якая потым будзе распаўсюджана на ўсход далей, мы абараняемся, і за гэта, канешне, трэба нам плаціць. Вось яна зноў актуалізаваная, і зноў-такі гэтая спроба абмяняць гэтую рыторыку на вельмі канкрэтныя эканамічныя прэферэнцыі, але Расія дэманструе ўжо з канца 2018 году, што гэтая схема больш не працуе. Праз 2 тыдні Владимир Путин будзе ў Жэневе абмяркоўваць з Джо Байденам, прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Яны пра гэта запавядалі, беларускую тэму. Ці зараз вось на гэтай сустрэчы можа ўзгадняцца нейкая пэўная павестка, агульная пазіцыя па гэтай справе? Я думаю, што гэтае пытанне можа закранацца, канешне, але тут гульня хутчэй з боку Расіі, і Пуціну трэба упэўніцца ў намерах самога Лукашенка, сур'ёзнасці ягоных дэкларацыяў і абяцанняў, якое ён дае. Я думаю, ён рэгулярна дае некаторыя абяцанні, якія не выконваюцца ў Беларусі. Калі гэтая тэндэнцыя працягваецца, то для Пуціна гэта проста сітуацыя, з якой ён мусіць мець справу падчас перамоваў з Байденам. Ён проста зараз упэўніцца ў чымсьці, у чым яму трэба упэўніцца зараз. І калі сітуацыя не зменіцца да пачатку перамоваў, гэта будзе ўспрынята, як яно ёсць. І Пуцін будзе ўжо вырашаць гэтую сітуацыю, ці умоўна гандляваць беларускай картай, уключна з іншымі картамі, якія ёсць у Расіі ў перамовах з Байденам, альбо не. Бо шмат хто таксама кажа пра тое, што у Жэневе магчыма такая сітуацыя, калі Владимир Путин пэўным чынам, напрыклад, атрымае карт-бланш на вырашэнне беларускай сітуацыі ад захаду. Умоўны Джо Байден можа сказаць: окей, Александр Лукашенко непрымальны для нас абсалютна, ён выходзіць з-пад кантролю, пагражае ўжо бяспецы нават нам, не толькі сваім уласным грамадзянам. Таму давайте вырашым гэтую сітуацыю, знойдзем нейкія кампрамісы пэўныя па нашых расійска-заходніх справах, а вы вырашыце вось гэтае ўнутранае пытанне. Ці Расія сёння мае дастаткова інструментаў, каб, напрыклад, замяніць Александра Лукашенко? Ён пад пагрозай, калі Владимир Путин хацеў бы тэарэтычна штосьці змяніць у гэтай краіне, памятаючы пра тое, што Александр Лукашенко абяцаў канстытуцыйную рэформу адразу пасля выбораў 2020 года, і да сённяшняга дня ўжо прайшло 9 месяцаў, нічога не адбылося. Я думаю, што гэта вельмі памылковае ўяўленне пра тое, што Расія можа нейкім чынам вырашыць беларускае пытанне, альбо што Беларусь цалкам залежная ад Расіі нават у той сітуацыі, якой яна аказваецца зараз. Ці Лукашенко поўнасцю кантралюемая, маніпулюемая фігура з Расіяй, і без расійскай падтрымкі ён не выжывае. Гэта не так, альбо не зусім так.
расійская падтрымка грае даволі вялікую значную ролю ў стабілізацыі там беларускага рэжыму, але наўпрост вось Расія сваімі інструментамі не можа паўплываць на дынаміку змена ўнутранай сітуацыі Беларусі. Гэтыя сродкі ў Расіі ёсць, яны даволі вялікія, уключна калі мы аналізуем, ну, напрыклад, эканамічнае дачыненне Беларусі, то бок Расія можа удзельнічаць у блакадзе эканамічнай Беларусі значна больш эфектыўна, чым гэта можа зрабіць Захад, проста з улікам залежнасці беларускай эканомікі ад расійскай. Але гэта доўга. Але ці вось тая мадэль, пра якую вы зараз кажаце, гэта не мінулае, бо сёння сітуацыя такая, што Беларусь апынаецца з заходняй, паўночнай, паўднёвай нават мяжы, магчыма, ў блакадзе. Беларусь сёння ўвяла санкцыі пэўныя супраць Украіны эканамічнай. Украіна збіраецца уводзіць у адказ нейкія пэўныя санкцыі таксама супраць Беларусі. У нас вялікі нафтавы гандаль менавіта з Украінай. У іх доля рынка занятая па сутнасці толькі беларускім палівам, у першую чаргу, скажем так, беларускім палівам. Ці сёння роля Расіі не ўзрастае, шматкроць не ўзрастае, калі Беларусь пачынаюць блакаваць з іншых месцаў. Усё ж такі у нас, калі паглядзець на структуру нашай эканомікі, экспарту ў першую чаргу, то гэта амаль палова на палову. Захад і краіны Захаду і Расіі. І калі Захад будзе блакаваць эканоміку, то Расія атрымоўваецца 100% гэтых картаў у руках. Ну, ці амаль. Ну, гэта не так. Усё роўна, па-першае, з боку Захада трэба будзе паглядзець, якія менавіта будуць уводзіцца абмежаванні, у якім парадку, як гэта будзе ўплываць на эканоміку. Па-другое, залежнасць эканамічная ад Расіі значная, але выкарыстанне гэтых інструментаў для Расіі будзе азначаць вельмі рэзкае пагаршэнне сітуацыі эканамічнай у Беларусі. Гэта дэстабілізуе краіну цалкам, як краіну, ствараючы на заходнім напрамку для Расіі, ну, вось сітуацыю, дзе зноў можа ўзнікнуць рэвалюцыйная сітуацыя і змены знізу. Прарасійскіх сілаў тут няма у Беларусі. На каго замяняць Лукашэнку і як забяспечваць кантраляваны транзіт, гэта не так проста. Без дамоўленасцяў з унутранымі суб'ектамі палітычнымі ў Беларусі гэта немагчыма зрабіць. Ці будзе Расія граць у гэтую гульню, гэта вялікае пытанне. То бок найбольш практычным было б вырашэнне беларускага пытання і транзіту, як кантраляванага транзіту і пэўных дамоўленасцяў, якія ажыццяўляюцца паміж Расіяй, Захадам, рэжымам і атачэннем Лукашэнка і дэмакратычнымі сіламі. У такой канфігурацыі можна прыдумаць нейкую мадэль даволі мірнага выхада і спакойнага з гэтага крызісу, дзе захаваныя інтарэсы Расіі. А яны могуць быць захаваныя, тому што, як мы бачым, ніякія сілы не выступаюць там з антырасійскай рыторыкай, не выступаюць за разрыў адносінаў з Расіяй. Ёсць цалкам прымальныя фігуры, якія могуць быць прымальныя як для Расіі, так для беларускага грамадства і для Захаду ў тым ліку. Але ў тым, што вы апісалі, няма Александра Лукашэнкі, які не пагаджаецца на ўсе гэтыя мадэлі, змены і так далей, таму што не ўпэўнены ў сваіх гарантыях. Менавіта так. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Андрэй Ягораў, аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі, быў маім гаспадарства госцем, а мы працягваем. Журналістка Белсату Кацярына Андрэева ўпершыню за паўгады пабачыла неба, сонца і кветкі. Апошнія 10 дзён ад яе не было ніякіх лістоў, высветлілася, што Каця была на этапе. Яе перавезлі з магілёўскай турмы ў Гомельскую, дзе яна змагла пабачыць адкрытае неба. 194 дні рэжым Александра Лукашэнкі трымае нашых каляжанак Кацю Андрэеву і Дар'ю Чульцову ў закладніках. Мы лічым кожны дзень. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу.
Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Актывістка арганізацыі задзіночання беларускіх студэнтаў Алана Гебрэмарыям з 12 кастрычніка 2020 года знаходзіцца за кратамі. У той дзень сілавікі прыйшлі з ператрусамі да шэрагу студэнтаў сябраў арганізацыі, ды ўсіх затрымалі. На наступны дзень стала вядома, што Алана знаходзіцца ў СІЗА КДБ ў якасці падазраванай па крымінальнай справе. Дзяўчыну абвінавачваюць у арганізацыі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Праваабаронцы прызналі Алану палітзняволенай. Пасля масавых фальсіфікацыяў на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года Алана ўвайшла ў асноўны склад каардынацыйнай рады. Тады ж у кастрычніку Святлана Ціханаўская прызначыла Алану Гебрэмарыям сваёй прадстаўніцай па справах моладзі і студэнтаў. Наш сённяшні ролік кампаніі «Жыве» прысвечаны ёй. Свабода – адна з маіх галоўных каштоўнасцяў. Гэта тое, за што я заўсёды выступаю. Ну а зараз пра новую прэм'еру на Белсаце. Ад народнага блогера да амаль кандыдата ў прэзідэнты. Гісторыя палітвязня Сергея Ціханаўскага. Барацьба беларусаў за лепшае жыццё, лёс тых, хто штодня змагаўся за лепшую Беларусь. А таксама лёс Святланы Ціханаўскай, ад жонкі-рэвалюцыянера да лідаркі свабоднай Беларусі. Што за год паціснула руку большай колькасці прэзідэнтаў, чым Лукашенка за апошнія 10 гадоў. Усё гэта ў стужцы рэжысёра Міхаіла Аршынскага, сведкі палітычных падзеяў апошняга года. Стужка «Не бойся» о 19:35 у гэтую нядзелю на Белсате. Меня зовут Михаил Аршинский. Я начал снимать этот фильм еще до объявления президентских выборов и познакомился со многими людьми, которые писали новую главу в истории Беларуси. Привет всем, кто хочет жить в стране для жизни. Мы в Добруше, мы в Слуцке, мы сейчас в Бресте. Такого не было никогда. Километровые очереди стояли, чтобы поставить подпись за альтернативного кандидата. Мы за перемены. 26 лет правления хватит. Посмотрите на белорусов, которые пришли честно отдать свой голос. Когда же власть осознала масштаб личности нашего героя, реакция не заставила себя долго ждать. Дальнейшие события напоминали катящийся снежный ком. Мы идем за новую, честную, спокойную Беларусь.
Лето 2020-го і хроніка прэзідэнцкай кампаніі, якая змяніла Беларусь. І Міхась Аршынскі, рэжысёр фільму, у нас у гасцях. Прывітанне. Прывітанне. Ну, самае цікавае, як увогуле з'явілася ідэя рабіць такую стужку, здымаць яе падчас вось гэтых падзеяў? Першапачаткова я збіраўся здымаць пра Ціханаўскага, да, як пра блогера проста. І ну, так атрымалася, што мы з ім пазнаёміліся яшчэ да гэтых усіх падзей. Да? Яшчэ нават ён не сказаў, што будзе балатавацца ў прэзідэнты. І потым так атрымалася, што я пазнаёміўся з камандай, а потым з камандай пачаў ехаць, і ў мяне быў такі доступ да каманды, яны мне давяралі, бо ведалі, што я ад самога пачатку, калі нават яшчэ быў Бабарык і Цепкала, я быў з імі. І так атрымалася, што я назбіраў за ўвесь гэты час вельмі цікавыя здымкі, да, і потым вырашыў прыехаць сюды ў Варшаву і змантаваць і зрабіць нарэшце фільм. Я так разумею, што пэўны момант яны настолькі звыкліся ўнутры каманды, што ты там ёсць, што нават не заўважалі, пэўна. І таму вось гэтыя кадры, яны сталіся такімі натуральнымі, так? Так, я стаў часткай каманды. І даже были такие дзіўныя рэчы, што я еду у машыне з камандай, а за акном назіраю іншых дакументалістаў, журналістаў, якія просто намагаюцца здымаць. Вось. І ну, дзякуючы такому доступу я сапраўды назбіраў вось гэтыя здымкі і магу сказаць на 100% з упэўненасцю, што мой фільм, наш фільм, з'яўляецца фільмам асноўным, які раскрывае усе падзеі 2020 года, якія адбыліся. Да нас яшчэ на відэасувязі зараз далучаецца Олег Маісеў, чалец каардынацыйнай рады і адзін з герояў фільму. Спадар Олег, вітаю вас. Да, здравствуйте. Я ведаю, што ў нейкі пэўны момант вы з героя фільма пераўтварыліся таксама ў аднаго з аператараў і рэжысёраў. У пэўны момант камера трапіла вам у рукі і частка гэтага фільму знята вашымі вачыма. Распавядзіце, як так атрымалася, калі ласка. Михаилу было еще 11 суток незасиженных. Он постоянно ездил, об этом говорил. Наступил такой момент, когда начали за ним как бы приглядывать наши органы. В этот момент он передал мне камеру, попросил, говорит: Олег, слушай, понимаешь, меня могут в любой момент задержать, если меня задержат, тогда, может, ты хоть снимешь. Ну и пообещал Михаилу снимать, я снимал. І як атрымалася, як вось вынік вашай працы, супольнай працы, вось гэты фільм, як вы яго ацэньваеце? Я считаю, фильм должен быть отражающим полное событие, которые происходили, потому что там снимались кадры как с предвыборной кампании по сбору подписей, так и то, что происходило внутри самого штаба, уже даже, как это у нас, объединенного штаба. Можа, наступнае пытанне таксама да цябе, Михаил, накірую. Што самае яскравае? Што запомнілася больш за ўсё вось з усёй гэтай гісторыі? Ну, вось неверагодныя такія моманты былі, калі ты прыходзіш у імправізаваны штаб падліку галасоў, а гэта звычайная кватэра, да? І подпісы падлічваюцца проста на падлозе. Да? І калі там сказаць пра такое нейкім еўрапейскім партыям, так, ці камусьці іншаму, там гэта проста немагчыма уявіць, што такое адбывалася. І сапраўды мяне гэта шакавала. І нават калі бабарыкінцы і цыпкалы, яны пабачылі гэтыя кадры, яны былі здзіўлены. І вось гэта даказвае, што за гэтай кампаніяй стаялі простыя людзі, якія сваімі высілкамі проста пайшлі і рабілі, што могуць, за ўласныя грошы нават. Ці здараліся нейкія казусы вось за час гэтых здымкаў, ці нейкія такія гісторыі, ну вось не проста яскравыя моманты, якія трапілі ў фільм, а штосьці такое, што вельмі моцна запомнілася? Ну, я могу сказаць, нягледзячы на тое, што гэты фільм дакументальны, вакол здымачнага працэсу адбываліся такія фантастычныя рэчы. У прынцыпе, тое, што я трапіў у Варшаву і дарабіў гэта і ёсць фантастыка, бо у адзін момант я хацеў
дамовіцца з Ціхановскім, каб паехаць з ім, і гэта было вось якраз перад тым, як ён трапіў у гародню, да? І калі б абставіны склаліся па-іншаму, я б мог просто быць адным з палітвязняў. Вось. І такія рэчы, такіх было рэчаў шмат. І на кожным кроку быў выпадак, які просто падштурхоўваў, і нібыта сам космас хацеў, каб я дарабіў гэты фільм. Вось, я думаю, наши гледачы змогуць яго пабачыць у гэтую нядзелю. Спадар Олег, для вас, я так разумею, гэта таксама быў першы досвед, калі вы здымаліся ў нейкім фільме дакументальным ці то якім іншым. Што вам запомнілася ў сваю чаргу? Таму што зразумела, што Міхасё як рэжысёр, ён па-іншаму крышку гэта ўспрымаў, а вы як удзельнік гэтага здымачнага працэсу, як чалавек, які быў у кадры, а не за кадрам, вам крыху па-іншаму гэта ўсё выглядала. Честно говоря, я не думал, что я снимаюсь в документальном фильме. Для меня это была и не только первый документальный фильм, но и первая предвыборная кампания, которая мне запомнилась, знаете, с высоким подъемом людей и желанием к победе, да. То есть мы и сейчас к ней идем, к этой победе. Я думаю, мы дойдем. Вот Михаил сделал свой фильм, и мы все белорусы сделаем все возможное для того, чтобы все-таки победить в этой борьбе. Калі вы адглядалі гэты фільм, штосьці ўзгадалася вам, вось нейкія моманты, якія ўжо сцёрліся з памяці, якіх вы ўжо не памяталі, і тут паглядзелі фільмы і кажаце, напрыклад, сапраўды штосьці такое было. Вось было такое? Ці ўсё ж такі падзеі, яны былі настолькі свежыя, што нічога не забыліся? Нет, вы знаете, все-таки пересматривая фильм, это освежило мою память, потому что многие детали были стерты. Вот, допустим, те же самые квартиры, на которых читались голоса, я уже даже, честно говоря, забыл про нее. Вот. Очереди, я помню всех этих людей, которые приходили, Михаил Гриб подписывал, наш чемпион Гурков подписывал, подписи сдавал. То есть, это так оживило воспоминания, когда люди приходили и были готовы к свершению, к победе. Михаил, у нас засталося паўхвіліначкі. Чаму наши гледачы, які зараз нас глядяць, вось павінны паглядзець гэтае кіно? Я скажу так, Netflix здымаў фільм, і ў іх няма такіх кадраў. Да? І я з упэўненасцю могу сказаць, што ў маім фільме ёсць тое, што нідзе ніхто не больш не убачыць. Вось. Таму я запрашаю ўсіх глядзець гэты фільм на Белсат-Док. Ён будзе ў апісанні, і фільм выйдзе 30 числа у нядзелю. У нядзелю ад 19:35 стужка «Не бойся». Глядзіце, калі ласка, як вы ўжо зразумелі, абсалютна эксклюзіўныя кадры, абсалютна эксклюзіўны фільм. Сцэнар, самое жыццё, нічога не падстроена, ўсё было знята так, як яно было на самой справе. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Міхась Аршынскі, рэжысёр гэтага фільму, і Олег Маісееў, чалец каардынацыйнай рады, і адзін з герояў фільму былі з намі на сувязі. А мы працягваем. Гледачы, што сочаць за белсатаўскімі навінамі, ведаюць гісторыю нашай калегі, вядучай праекту «Шчыра кажучы», Арыны Маліноўскай. Сама яна была вымушаная з'ехаць з Беларусі пасля выхаду праграмы з удзелам былых сілавікоў, але беларуская міліцыя настойліва хацела пабачыцца з Арынай. Настолькі настойліва, што ўзяла ў закладнікі мужа ейнай сястры. У размове з міліцыянтамі па тэлефоне ёй так і сказалі: «Не выпусцім яго, пакуль вы не прыедзеце да нас», ды пагражалі яшчэ ўзяць у закладнікі бабулю і дзядулю дзяўчыны. Мае калегі паразмаўлялі з Арынай і дазналіся пра падрабязнасці. Когда я была у себя дома и начали поступать звонки в дверь, начали стучаться, начали говорить «открывай дверь», я слышала, как ходили по моим соседям, мне отключили электричество. Я просто села на пол в кухне и поняла, что, наверное, это все, что отсюда нужно просто бежать. Я прекрасно понимала, что это может случиться, потому что в Беларуси такое случается с журналистами, такое случается с независимыми журналистами. Ночью мне удалось все-таки выйти из дома и покинуть Беларусь.
Из Беларуси я уехала в Украину. Дорога заняла около 2 дней. Понятно, что время на дорогу тратится намного меньше обычным простым путем, но я понимала, что наверняка мне ехать так нельзя. Для перестраховки. Я не знаю наверняка, потому что никто сейчас не знает настоящей ситуации, которая там происходит. Ее просто не озвучивают. Я Арина Малиновская, и про гэта мы поразмаўляем з інсайдерамі ў сённяшнім выпуску перадачы «Шчыра кажучы». Выпуск программы «Шчыра кажучы» был посвящен теме силовикам. Люди, которые ушли из МВД, ушли из разных ведомств. Они пришли к нам в студию. Это был Егор Емельянов и Сергей Кулаковский, также со своей женой Юлией Кулаковской. После выхода программы на следующий день их задержали. Их судили, им дали сутки. На следующий день пришли уже с обыском в студию Белсата, где на тот момент снималась другая программа. Нашей команды в тот момент там не находилась. Я так понимаю, что вы хотите видеть меня у себя в гостях, да? Да, мы хотим, вас видеть, опросить. Да, просто я не понимаю, в связи с чем. То есть мало ли вы не из РУВД вообще, может быть, мне нужны какие-то доказательства, должна быть причина какая-то. Но вы же приедете в РУВД, правильно? Слушайте, гипотетически, правильно? Так а в связи с чем дело? Нужно же понимать. Я же не могу объяснить по телеграмму, все обстоятельства. Вначале была паника, понятное дело, ты не знаешь, что тебе делать. Ты находишься в Украине, тебя вызывают в Ленинское РУВД, не показывая, не присылая ни повестку, не присылая фотку удостоверения, ничего. И ты не знаешь, что тебе делать. Реально ли это звонит человек, который сейчас находится в РУВД? Арина, с Протасевичем случилась ситуация неожиданная, она шокировала весь мир. Как ты считаешь, с тобой может такая ситуация повториться? Нет, давайте я не буду даже эту тему сейчас затрагивать, потому что ситуация, которая с ним произошла, это ужасно, это страшно. В 17 лет, когда ты первые шаги делала в профессии, ты себе могла представить, что станешь оппозиционным журналистом? Я не всегда работала на Белсате, это понятно. Я закончила институт журналистики БГУ в Беларуси. Я работала и на государственных телеканалах, и в этом нет ничего страшного. Это здорово, это хороший опыт, правда. Но уже осознав, что происходит у нас везде, нет, это произошло не быстро, нет. Это происходило по чуть-чуть. Многие говорят на этот счет, что человек таким образом переобувается, что у него было одно мнение, а потом резко стало другим. А почему это так случилось? Потому что происходят определенные события, которые тебя наталкивают также на определенные мысли, и ты делаешь определенные решения. Я это решение для себя приняла. Летась 29 траўня на пікеце ў горадні пры дапамозе правакатараў быў затрыманы Сергей Ціхановскі. Яго затрыманне стала пачаткам хвалі рэпрэсій супраць кандыдатаў на пост прэзідэнта Беларусі. Роўна праз год Святлана Ціхановская заклікае правесці глобальны пікет салідарнасці. Свой заклік яна накіроўвае беларусам сусветнай супольнасці, а таксама дыяспарам. 29 траўня Святлана Ціхановская прапануе выходзіць на пікеты салідарнасці ў Беларусі па ўсяму свету, рабіць заявы і прымаць рэзалюцыі ў падтрымку Беларусі, падтрымаць віртуальныя акцыі салідарнасці, пісаць лісты палітычным зняволеным, а таксама ахвяраваць грошы ў розныя фонды беларускай салідарнасці. 29 мая 2020 года я в прямом эфире увидела, как на пикете задерживают моего мужа Сергея Тихановского. Прошел год. И в канун 29 мая я хочу обратиться к каждому, кто смотрит это видео, как к самой себе. Ты знаешь, что в этом году президентские выборы, но есть уверенность, что ничего не изменится. Помнишь эти мысли? Помнишь, как приходится годами сдерживать слезы при виде этой бабушки в магазине? Как десятилетиями в любую погоду и пору года за всех нас выходит одна Нина Богинская? Как множество раз в тюрьму за протесты отправляется Николай Статкевич или Павел Северинец, а ты даже не знаешь, что в стране есть политзаключенные, и они сидят в ужасных условиях. Поэтому май 2020-го разделил твою жизнь и жизни миллионов белорусов на «до» и «после».
29 мая задержат Тихановского, и это начнет первую волну репрессий над кандидатами на пост президента. И в то же время трамплином для нашей солидарности. 29 мая 2021 года – это отличный повод напомнить всем единомышленникам, что ты с ними. Поддержи родной город или деревню, расскажи о нем в своих соцсетях и прожекторе регионов. Помоги политзаключенным через фонды солидарности. Если живешь в других странах, собери соратников и организуй пикет в поддержку белорусов. Напиши письмо тем, кому сейчас невозможно дозвониться. Борись со своим страхом. Ты точно можешь сделать хотя бы небольшой шаг. Поддержи самого Сергея Тихановского в акции «Где ваши тапки, белорусы?». А для этого достаточно оставить тапки в любом месте твоего города, где их заметят. Носи белую одежду в протест против тьмы. Печатай плакаты, рисуй граффити. Как говорят, делай, что можешь, с тем, что ты имеешь, и там, где ты есть. Пра заклікі офісу Святланы Ціханаўскай да салідарнасці паразмаўляем з Валерыем Кавалеўскім, кіраўніком кабінету Святланы Ціханаўскай. Вітаю вас, спадар Валерый. Добрый вечер. Вось уласна, што такое глобальная вось гэтая акцыя, глобальны пікет салідарнасці? Мы толькі што пачулі падрабязнасці пэўныя, але чым гэтая акцыя мае як бы дадаткова прыцягнуць зараз увагу беларусаў ці да Беларусі? Мне здаецца, што акурат у гэты момант увагі да Беларусі не бракуе. Но все ж таки гэта магчымасць кожнаму, хто дбае пра Беларусь, хто сочыць за падзеямі ў Беларусі, паказаць, што салідарнасць вельмі важная. Гэта адчуваюць беларусы і за мяжой, гэта адчуваюць і беларусы ў самой Беларусі. Калі рыхтавалася гэтая акцыя, то, канешне, не было такого ўздыму міжнароднай увагі да Беларусі, але тым не менш мы лічым, што менавіта зараз кожны крок, кожны сігнал, кожная заява, кожны твіт, яны толькі павялічваюць гэтую хвалю увагі, павялічваюць гэты ціск на рэжым з тым, каб яны прызналі відавочнае, тое, чаго яны адмаўляюцца ўвесь гэты час. Беларусь пражывае праз вельмі сур'ёзны, глыбокі і вельмі шкодны для Беларусі крызіс. Трэба гэта прызнаць і трэба распачаць дзеянні па выхаду з гэтага крызіса. І перш за ўсё гэта азначае тое, што мы павінны пачаць размаўляць. Рэжым павінен прызнаць гэта і пачаць перамовы па выхаду з крызіса. Наўрад ці гэта адбудзецца, хутчэй за ўсё Александр Лукашенко размаўляе з Владзімірам Пуціным, бо разумее, што ключы ад ягонага крэсла хутчэй знаходзяцца там, зараз у Сочы, чым на сваёй роднай зямлі і ў руках беларусаў. Але ўсё ж такі у Беларусі зараз так закруцілі ўсё, што вельмі цяжка штосьці зрабіць, вельмі цяжка выйсці кудысьці на вуліцу, зрабіць нейкі пікет, павесіць на вакно нейкі чырвона-белы сцяг. Людзей за гэта ўжо нават пачалі затрымліваць. Мы ведаем пра гэтыя лісты. Што яшчэ можна такога зрабіць? Вось незаўважна, за што людзі не будуць падвергацца як бы рызыцы таго, што іх затрымаюць, можа пасадзяць на сотні. Ну, я все ж таки адзначу, што наўрад ці гэта здарыцца, гэта скепсіс, якім мы сабе не можам дазволіць. Мы павінны ісці наперад, мы павінны верыць, мы павінны штосьці рабіць. Павінны рабіць гэта і ў палітычных штабах, і ў грамадскіх ініцыятывах, і ў журналісцкіх арганізацыях, мас-медыя, і павінны гэта рабіць, канешне, самыя беларусы. Калі мы хочам перамен у сваёй краіне, калі мы хочам дамагчыся таго, што Лукашенко саступіць, і мы зможам выбраць сабе новага лідара, то кожны з нас павінен штосьці рабіць. І гэтыя акцыі, гэтыя дзеянні, яны могуць быць больш заўважнымі, менш заўважнымі, індывідуальнымі ці калектыўнымі. Можна чагосьці не купіць у краме, тое, што вырабляецца дзяржаўнымі арганізацыямі, дзяржаўнымі прадпрыемствамі, адмовіцца ад нейкіх паслуг, не купіць, даруйце, пляшку гарэлкі ці нейкія цыгарэты. Это ўсё тое, што адбіваецца на эканамічным стане рэжыму, і рэжым насамрэч перажывае складаныя часы. Таму я катэгарычна адмаўляюся ад таго, што наўрад ці гэта нашая формула, што трэба рухацца наперад і дамагацца свайго. Я згодны з тым, што нейкія акцыі яны паказваюць людзям усё ж такі салідарнасць, паказваюць людзям, што ёсць вось гэтая маса вялікая прыхільнікаў пераменаў.
Але ўсё ж ёсць сумнеў, ці аднымі толькі такімі вось акцыямі салідарнасці можна дамагацца пэўных нейкіх крокаў наперад у сённяшняй сітуацыі. Безумоўна, гэта не адзіны крок, які мы робім. Мы вельмі выразна камунікуем пра тое, што мы робім кожны дзень. Та сітуацыя, якая склалася навокал самалёта Ryanair, калі яго вымусілі прызямліцца з дапамогай знішчальніка для таго, каб захапіць палітычнага апанента, Лукашенко паказвае, што мы можам рабіць і робім значна больш, чым проста акцыі салідарнасці. Хаця ў выніку гэта ўсё зводзіцца, канешне, да тых пачуццяў, якія выклікаюць у замежнікаў беларусы, іх акцыі, іх настойлівасць. Тое, што міжнародная супольнасць вельмі выразна і вельмі рашуча выказалася наконт інцыдэнта з Ryanair, паказвае, што Лукашенко ўжо перайшоў усякія межы, і тое, што гэта ўжо закранула інтарэсы замежнікаў. Разам з тым мы адзначаем нашым замежным партнёрам, што тое, што зрабіў Лукашенко з Ryanair, насамрэч ён робіць з беларусамі кожны дзень. Гэтае беззаконне, гэты гвалт, гэта неразуменне і неведанне элементарных этычных правілаў паводзінаў. Гэта тое, што адрознівае прэзідэнцтва Лукашенка, кіраўніцтва Лукашенка ўжо больш за 2 дзесяцігоддзі. У апошнія 9,5 месяцаў мы назіраем, што усе межы дазволенага Лукашенка ад сябе адрынуў, і ён ужо можа дазваляць сабе просто немагчымыя рэчы, тое, пра што мы раней нават не маглі здагадвацца. Тое беззаконне, якое пануе ў краіне, яно нават закранае пытанне салідарнасці. Цяпер прыйсці да суда і выказаць сваю падтрымку, напрыклад, студэнтам ці любому палітвязню, які сёння знаходзіцца ў суде, гэта таксама з'яўляецца злачынствам. І тут я пагаджуся з тым, што атмасфера ў краіне склалася такая, што становіцца проста цяжка дыхаць. Але тым не менш, я нагадаю, што мы робім усё магчымае для таго, каб падвысіць гэты міжнародны ціск на Лукашенка. Это тое, што зараз атрымліваецца лепш, чым раней. Мы бачым, што нашы рашучыя заявы зараз вельмі добра рэзаніруюць з настроем у саміх еўрапейцаў, у саміх амерыканцаў. Цяпер гаворка ідзе пра ўвядзенне новых санкцый, і цяпер яны будуць ужо санкцыямі супраць эканамічных суб'ектаў, якія складаюць вельмі важную частку сістэмы Лукашэнкі, эканомікі Лукашэнкі, дазваляюць яму трымацца на нагах і разам з тым падтрымліваюць тую рэпрэсійную машыну, якую ён выбудоўваў амаль 3 дзесяцігоддзі. Спадар Валерый, пра санкцыі так чуем, гэта яшчэ пытанне, калі яны будуць прынятыя і ці будуць зноў жа, таму што мы чулі і пра 4-й гэты пакет санкцыяў чуем з сакавіка, на жаль, травень прайшоў красавік, нічога ў гэтай сітуацыі не адбылося, але затое ёсць і пазітыўная навіна. Вось толькі што стала вядома пра гэты пакет дапамогі, так званы план Маршала для свабоднай новай Беларусі. Ці можаце нашым гледачам падрабязней крышачку распавесці пра гэты 10 мільярдаў, неверагодная проста лічба, 10 мільярдаў долараў на 3 гады для новай свабоднай Беларусі на рэформы? 10 мільярдаў гэта тая ацэнка, якую мы даем увогуле пакету дапамогі для Беларусі, калі яна стане дэмакратычнай. Еўрапейскі звяз зацвердзіў гэты план, ён складае прыкладна 3,6 мільярда даляраў. Гэта тыя грошы, якія будуць выдзяляцца Беларусі пасля таго, як мы пройдзем вось гэты этап транзіту ад дыктатуры да дэмакратыі, калі пройдуць вольныя выбары у Беларусі, і мы зможам ужо будаваць нармальную эканоміку, нармальную сістэму кіравання краінай, якая будзе улічваць інтарэсы людзей. Тое, што прадугледжваецца, гэта грошы на падтрымку стабільнасці эканоміку, на рэфармаванне пэўных сектараў эканоміку і ў тым ліку кіравання, на інфраструктурныя праекты, на тое, каб развіваць інавацыйныя, тэхналагічныя элементы і экалагічныя элементы эканомікі. Усё гэта ў суме будзе выконвацца праз атрыманне сродкаў ад Еўрапейскага звязу, ад Міжнароднага валютнага фонду, ад Сусветнага банку і іншых міжнародных фінансавых інстытутаў. Таксама мы заўважаем вялікую зацікаўленасць замежных урадаў Злучаных Штатаў, Японіі, Канады, Великабрытаніі да гэтай тэмы. І мы абавязкова пойдзем да іх за тым, каб атрымліваць новыя вось такія абяцанні тых сродкаў, якія нам дапамогуць хутка прайсці перыяд транзіту
да дэмакратыі і пачаць выбудоўваць нармальную эканоміку. Не толькі хутка, але і безбалюча, так можна сказаць, таму што гэтая падушка якраз магла б дапамагчы беларускай эканоміцы прайсці гэтай перыяд трансфармацыі без вялікіх стратаў. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Валер Кавалеўскі, кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай, быў маім гаспадарства госцем. Мы працягваем. У Кіеве ля будынку Міністэрства замежных справаў Украіны адбылася акцыя «Хопіць спансіраваць дзяржаўны тэрарызм Лукашэнкі». Арганізатары Цэнтр грамадскіх свабодаў і праваабарончая ініцыятыва Free Belarus Center заклікаюць улады Украіны да больш смелых і радыкальных рашэнняў. Абмежаваць дыпламатычныя кантакты з беларускім рэжымам, увесці санкцыі супраць Лукашэнкі і ягоных памагатых. Сегодня Украина, несмотря на то, что она уже присоединилась к Европейскому Союзу в плане ограничения по воздуху самолетов из Беларуси и летящих в Беларусь, могла бы также еще и присоединиться к экономическим санкциям. Уже было несколько выпущено пакетов санкционных со стороны Евросоюза, как персональных, так и в отношении государственных предприятий, потому что Украина является одним из важных партнеров экономических и торговых для Беларуси на сегодняшний день. В Киеве нахожусь, потому что в стране на меня и на мужа завели уголовные дела. Вот, и мы были вынуждены уехать. То, что мы уехали из страны, это не значит, что страна из нашего сердца ушла. Отпустить ситуацию, смириться с тем, что мы не дома, невозможно. Поэтому мы пришли сюда, случилось последнее, вопиющее, то, что уже заметил весь мир. Я здесь, во-первых, в первую очередь для того, чтобы выказать поддержку всем белорусам, вот, в первую очередь, которые в Беларуси находятся, продолжают смагаться за свободу. Вот. Ну и второй момент, да, то есть попросить, потребовать от властей Украины, чтобы дополнительные санкции вводились вот, против этого режима, чтобы поддержать и помочь белорусам вот, в борьбе за свободу. Ну і новы фільм ад рэдакцыі «Нехта» «Залатое дно 2» у ценю дыктатара сабраў амаль 1 мільён праглядаў за няпоўныя сотні. Асаблівасці беларускай нібыта сацыяльнай сістэмы, крымінальнае ўзбагачэнне Лукашэнкі і яго атачэнне, карупцыя, ценевыя схемы. Аўтары стужкі раскрываюць, як і на каго працуе дзяржаўная вертыкаль. Калі яшчэ не глядзелі, то вось кавалачак. Беларусь – центр Европы. Беларусь – серая зона. По контрабанде, темным схемам и системной коррупции Лукашенко обрастает роскошью за счет простых белорусов, а своим подельникам за дорогостоящие подарки выписывает преференции в бизнесе. Схема рабочая. И удобрения продаются, и сигаретки едут в Европу. 500 гигабайт отборного компромата, от которого отмыться уже не получится. После выхода этого фильма мы передадим все эти данные в штаб Светланы Тихановской и Народное антикризисное управление как весомую базу для расширения санкционных списков и проведения других расследований. Уже не журналистских, а вполне себе уголовных. Что там глядеть на них? Не только товар конфисковать, всю собственность конфискуйте. Наша борьба – это борьба не за абстрактную свободу. Когда лукашисты говорят, что мы хотим уничтожить государство, они правы. Государство подхалимов и моральных уродов. В своих серых колхозных кабинетах, подсчитывающих для узурпатора каждую копейку. И каждый предмет производства в нашей оккупированной стране. Двойные и тройные паспорта, дети за границей, деньги в офшорах – это не Россия и не Украина. Это Беларусь. У нашай студыі з'явіўся Ян Рудзік, журналіст-расследаватель з рэдакцыі «Нехта» і адзін з аўтараў фільму «Залатое дно 2». Прывітанне, Яне. Вітаю, Ігор. Слухай, такая сітуацыя. Па-першае, вы абяцалі, што другі фільм «Залатое дно» выйдзе праз 2 тыдні. Мінула значна болей часу. Распавядай, чаму так атрымалася. Ну, але ты бачыш і контент, як узровень павысіўся. Больш дакументаў мы знайшлі
цалкам змянілі канцэпцыю, зрабілі фільм больш прафесійны, таму што першы был такі больш як блогерскі, можна казаць. То бок там стендап і ўсё. Візуальна, канешне, у вас вельмі моцна вырасла. Гэта, проста розніца вельмі моцна, сапраўды працавалі. Але ці гэта галоўная прычына, вось візуальны ряд, гэта галоўная прычына? Канешне, не. Там больш сур'ёзныя схемы, больш закрытыя. Некаторыя, калі гэта ўсё трэба было спраўдзіць, гэта ўсё было набраць дакументы, то бок гэта займае час, і таму получилось даўжэй, чым мы планавалі. Але мы цалкам задаволеныя рэзультатам. А вынікамі? Вось задаволены, таму што за першыя сотні, вось зараз паглядзелі 884 тысячы праглядаў. Крышку меней, чым першы фільм. Як вас вынік задавольвае? Цалкам, таму што, калі шчыра, мы думалі, што, мабыць, і менш будзе, таму што гэта больш складаная тэма. Людзям складана. Яны не вельмі любяць такія складаныя схемы глядзець. Вось калі там... Класна. Чаму кантрабанда таксама? Таму што сам бачыш, гэта ультра тэма. Зараз яны пачалі як блакаваць гэтую кантрабанду. Яна шла вагонамі, і вось цяпер падаецца, што нехта нешта пачаў рабіць і пачалі блакаваць гэтую кантрабанду. І, канешне, гэта цікава і гэта вельмі важна, таму што менавіта кантрабанда займае вельмі многа ў гэтай лукашысцкай сістэме крымінальнага абгашчэння. Менавіта так яны ўзбагачаюцца. Давай не будзем уже нашых гледачоў таміць таксама. У цябе тэчка на стале ляжыць. Мы і анансавалі. Легендарная тэчка. Калі яе бачаць чыноўнікі, у іх уже там матор, мабыць, у каго пад стане, у каго яшчэ што. Ад кіберпартызан вам падарунак. Вось, тут таксама набралі дакументыкаў, набралі фактуры, і вось такую, як эстафету расследавальскую вам перададзім. Пакуль не буду гаварыць, што тут, паглядзіш сам. Але штосьці, што не ўвайшло у... Гэта не ўвайшло, гэта вось некалькі намёкаў. У нашым фільме мы таксама ўзгадвалі тэму, так, мельком, пра тое, што яны як бы робяць грошы на ўсім, нават на бульбе звычайнай. Піліцца ўсё. І вось гэта доказы з гэтай серыі, гэта пра сельгасгаспадарку, сельгастэхніку. Там, карацей, можаш паглядзець, але пакуль нікаму не паказвай. Будзем абавязкова... І чакаем ад вас на... Будзем абавязкова гэтым займацца. Дарэчы, гэта тое, што цяжка паверыць. Апошнім часам, калі глядзіш, у беларускай медыяпрасторы амаль што цалкам знікае канкурэнцыя. Ведаеш, недаўна, вось, літаральна ў мінулую нядзелю хваліў тут Тутбай і распісываў пра тое, што гэта самы вялікі, самы важны партал у беларускай медыяпрасторы. Звычайна канкурэнтаў не хваляць і не перадаюць пэўную важную інфармацыю, якую таксама можна было б эксклюзівам выпусціць. Вельмі неспадзявана. Што далей? Далей плануем, па працы нехта, як разумеем, плануем восстановіць такі навінны фармат таксама, то бок вернуцца навіны, там, я не ведаю, раз на тыдзень, мабыць, штодня у нас атрымаецца рабіць, і потым будзем рыхтаваць новы фільм. Бо вы выпалі, па сутнасці выпалі менавіта з-за падрыхтоўкі гэтага фільму, так? Так, гэта вельмі многа сіл, энергіі займае. Таму што праца была вельмі вялікая зроблена, і як бы мы першае кіно запусцілі, і пасля яго не адпачывалі, адразу пачалі рабіць другое. Я паўгады ўжо толькі фільмы гэтыя раблю, і ўжо, мабыць, нешта другое. Гэтым разам так. Ты, па сутнасці, галоўны голас гэтага фільму. Дарэчы, тое, што вы зараз вяртаецеся ў навіны, атрымоўваецца, мы зноў становімся канкурэнтамі, тому што вы будзеце зараз рабіць навіны. А вы расследуйся. А мы будзем расследаваць. Але пра што будзе трэці фільм? Калі зараз ужо можна сказаць? Таму што, я памятаю, калі вы зрабілі першы, вы адразу анансавалі, што кантрабандныя схемы, цыгареты гэта будзе самае галоўнае націск у гэтым фільме, але і таксама іншая кантрабанда. Цяпер чаго можна чакаць? Цяпер будзе пра зброю. Гэта таксама вельмі важная, цікавая, мабыць, больш гістарычная, але, наколькі мы ведаем, гэта ўсё яшчэ працягваецца. Такая вельмі пікантная тэма, вельмі яна, паглядзіце, гэта будзе пушка. Але адкуль вы бярэце таксама такую інфармацыю? Таму што вельмі цяжка з адкрытых крыніцаў, вельмі цяжка знайсці штосьці ўвогуле. Беларусь амаль нічога не публікуе. Што датычна кантрабанды, што не кантрабанды, а нават рээкспарту ці экспарту пэўных тавараў, што датычна зброі, і тым больш мы ўсё, што маем, гэта адкрытыя крыніцы толькі замежныя, куды Беларусь мусіць справаздачыцца, напрыклад. Як вам удаецца дайсці да цікавых нейкіх важных такіх папераў, дакументаў? Вось як у нас было з гэтымі папіросамі, нам
зноў-такі дапамаглі кіберпартызаны, як бы на основе вось гэтых дакументаў, якія яны ламанулі, 50 гигабайт, это 50 гигабайт, там столькі ўсяго, яны пачалі ўжо выкладваць, надалей будуць выкладваць. На основе гэтых дакументаў, ну і потым таксама трэба карыстацца, таму што такімі адкрытымі крыніцамі, таму што мне падаецца, што проста ніхто як бы не шукаў так добра. Вось, напрыклад, калі мы бралі пра Артура Тураева гэты кейс, ну, камон, все есть рэквізіты, Вільня, там все адкрыта, то бок можна паглядзець, зайсці. Все ёсць, трэба проста ўмець шукаць. Ну і плюс, канешне, слівы, узломы, там вся гэта тэрарыстычная дзейнасць. Тое, за што вас вельмі любяць беларускія ўлады. Але я правільна разумею, што дакументы, якія вы адпрацавалі, з якімі ўжо вы папрацавалі, яны будуць трапляць у адкрыты доступ, і далей, хто хоча, можа таксама гэтым займацца? Так, канешне, вось гэта 50 гигабайтаў гэтай пошты, яны ўчора ўжо кіберпартызаны выклалі некалькі яшчыкаў, і сёння, заўтра таксама плануюць, і то бок все гэтыя 50 гигабайтаў зломаныя, яны будуць іншыя таксама, хто захоча праследаваць, ці, напрыклад, як мы планавалі дадаць гэта да санкцыйных нейкіх лістоў у камандзе Ціханаўскай ці ў НАУ, яны таксама могуць гэта выкарыстоўваць. Ну, гэта будзе такой, ну, гэта будзе мощна, мне падаецца. Ці сілаў каманды хапае на ўсё зараз, ці рук на ўсё хапае, таму што расследаванне гэта вельмі цяжкі жанр, там трэба, часамі бярэшся, цягнеш за адну нітачку, і аказваецца, што замест тыдня табе трэба месяцы, а можа і паўгады. Ну, пакуль хапае, будзем далей. Але ж, ну, мы ж маладыя яшчэ, нам яшчэ расследаваць да расследаваць. Ясна. Дзякуй вялікі, Яні, за тое, што прыйшоў, распавёў крыху пра фільм. Дзякуй вялікі за гэту тэчку, абавязкова будзем ёю займацца. Абяцаем, што на Белсаце штосьці з'явіцца. Па шчырасці нават не ведаю яшчэ, што там, гэта не падстройна нічога, там сапраўды, пэўна, нейкія, вось я бачу, цэлая кіпа дакументаў. Будзем з гэтым разбірацца. Ян Рудзік, журналіст расследавання з каманды «Нехта», быў маім гаспадарства гостем. Гэта ўсе навіны ў студыі Белсат на сёння. Наперадзе аб'ектыў з Вольгай Старасцінай. Я ж на гэтым развітваюся. Зычу вам добрага вечару і добрых выходных. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Люди, которые ушли из МВД, ушли из разных ведомств. Они пришли к нам в студию. Это был Егор Емельянов и Сергей Кулаковский, также со своей женой Юлией Кулаковской. После выхода программы на следующий день их задержали. Май 2020-го разделил твою жизнь и жизни миллионов белорусов на до и после. Мы хотели показать европейскому миру, в том числе, пока тема Беларуси интересна, пока она не выпала, о том, что лукашизм — это не только, так сказать, карательные выходки, но еще и коррупция. Афіцеры беларускай выведкі, якія працавалі пад дыпламатычным прыкрыццём. Літва выслала беларускіх дыпламатаў-шпіёнаў. Беларусь адказала тым жа. Пра палітыку, расследаванні і вялікія грошы сённяшняе выданне аб'ектыву. З вами Вольга Старасціна. Распачынаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. Мир не настроен против белорусского народа. Речь идет о неадекватности действий белорусских властей. Распачалося міжнароднае расследаванне прымусовай пасадкі самалёту Ryanair у Менску. Белоруссия понесет ущерб не только потери от возможных оплат за пролеты над Беларусью, но это будут и другие санкции. Будем иметь парламент, будем иметь президента, кабинет министров, будем иметь вообще штосьці. Штосьці – гэта усебеларускі народны сход, якому хочуць надаць паўнамоцтвы выбіраць прэзідэнта. Я бы рекомендовал Лукашенко брать билет в один конец, улететь и не возвращаться. Беларусь без Лукашэнкі атрымае 10 мільярдаў долараў.
Мы делаем все для того, чтобы на следующий день после проведения новых свободных выборов в Беларуси эта помощь была оказана Беларуси. Заўтра Беларусь трапляе ў авіяізаляцыю з краінамі Еўропы. Рэйсы будуць толькі ў бок Расіі. Дарэчы, менавіта гэтая наша суседка мела дачыненне да аперацыі супраць самалёту Ryanair у Менску. Перакананы генеральны сакратар НАТО. Расследаваць інцыдэнт пачала міжнародная арганізацыя грамадзянскай авіяцыі. Калі будуць вынікі і якія могуць быць наступствы для ўладаў Беларусі, распавядзе Юлія Цяльпук. У Еўропе спадзяюцца, што Масква не пойдзе на блакаду авіапералётаў у заходнім напрамку, абараняючы Менск. У сталіцы саюзніка Беларусі учора назіраліся перашкоды з узлётам і пасадкаю еўрапейскіх самалётаў. Я да гэтага часу не ведаю, ці з'яўляецца гэта канкрэтнымі выпадкамі, ці гэта з'яўляецца прыёмам з боку расійскіх уладаў, каб прымусіць еўрапейскія самалёты пралятаць над Беларуссю. Паводле Wall Street Journal, на пачатку тыдня гендырэктар Ryanair Майкл Оліры накіраваў у дэпартамент авіяцыі Беларусі ліст, у якім інцыдэнт з рэйсам Афіны-Вільня назваў наўмысным і незаконным угонам. Работники Менского летнища перашкаджали оперативно вернуть самолет у неба. У прыватнасці яны не хотели заправлять самолет, адмовіліся прымаць аплату паліва крэдытную картку, не далі перакладчыка на англійскую мову. Таксама ўлады не спрабавалі звязацца з цэнтральным офісам Ryanair. Кіраўнік Ryanair заклікаў апублікаваць імёны пасажыраў рэйсу, якія сышлі з самалёту ў Менску, паколькі яны могуць быць агентамі спецслужбаў, датычных да ўгону летака і затрымання ў Менску апазіцыянера, журналіста Романа Пратасевіча і ягонай сяброўкі Сафіі Сапегі, грамадзянкі Расіі. Пералічаныя Майклам Оліры несупадзенні ў справаздачы Беларусі пацвярджае авиаэксперт. Когда вы анализируете средства массовой информации той же Беларуси, то там речь шла о беспорядках на борту, хотя подтверждения этому не было. Сигнал, там, который 7700, который белорусская власть трактовала как террористическая угроза, хотя в том же дополнении написано, что это общая тревога. Днем раней расійскі цэнтр дасье заявіў, што беларускія дыспетчары паведамілі пілотам Ryanair аб мінаванні самалёта на 27 хвілінаў раней, чымся самыя атрымалі інфармацыю пра выбухоўку на борце. Сёння на паседжанні Рады міжнароднай арганізацыі грамадзянскай авіяцыі ІКАО прадстаўнік Беларусі сцвярджаў, што ліст прыйшоў на 5 хвілін раней. У ІКАО вырашана расследаваць здарэнне і да 25 чэрвеня апублікаваць першыя вынікі. Самое жесткое действие, которое может сделать ИКАО, это исключить Беларусь из членов ИКАО. Хотя я не думаю, что это произойдет, потому что весь мир все-таки поддерживает белорусский народ. И в данном случае речь идет о неадекватных действиях властей. ИКАО – это не суд, который привлекает кого-то ответственность. Азнаёміўшыся са стэнаграмай перамоваў, дыспетчар-пілот, эксперт у галіне ваеннай авіяцыі Леонид Спаткай зрабіў выснову. Гэта пасадка была зроблена наўмысна з мэтай захопу гэта рэдактара тэлеграм-каналу. Вось гэта адзіная прычына, якая вызвала такую рэзкую негатыўную рэакцыю ва ўсіх краінах свету. Пасля спецаперацыі закладнікамі ў межах краіны сталі 9,5 мільёнаў беларусаў. Еўрапейскія перавозчыкі не лётаюць у Беларусь і над ёю. Усё гэта на пачатку сезону адпачынкаў. Надо туризмом заниматься в нашей стране. Но хотелось бы, конечно, на моречко хотелось. Это грустно. Все уже отложено. До следующего года. А может быть, вообще никогда. Мы не знаем, что будет. Никуда не полетим. Но мои знакомые вот сейчас улетели на Кипр. И первый день, нет, второй, наверное, как они прилетели. И как они возвращаться будут. Краіны Вялікай сямёркі асудзілі беспрэцэдэнтныя дзеянні беларускіх уладаў і заявілі аб нарошчванні санкцыяў супраць Менску. Учора кіраўнікі МЗС краінаў Еўразвязу не выключылі, што ў санкцыйны пакет могуць патрапіць вядучыя дзяржкампаніі, як Беларуськалій. Пад пытаннем і транзіт газу праз сінявокую і магчымасць выпускаць еўрааблігацыі. Юлія Цяльпук, Белсат.
Лукашенко павіншаваў Башара Аль-Асада з перамогою на прэзідэнцкіх выбарах. За Асада, які прэзідэнцтве ўжо 21 год, прагаласавалі 95% грамадзян Сірыі. У яго былі два канкурэнты, адабраныя спецслужбамі кандыдаты, а галасы падлічвалі прызначаныя Асадам чальцы выбаркаму. Перамога забяспечвае Асаду яшчэ 7 гадоў ва ўладзе і падаўжае кіраванне ягонай сям'і амаль да 60 годдзяў. Ягоны бацька кіраваў Сірыі 30 гадоў, а пасля ягонай смерці ў 2000 годзе ўладу атрымаў сын. Цяперашнія выбары маюць паказаць, што Сірыя нармальна функцыянуе, нягледзячы на 10гадовую грамадзянскую вайну, у выніку якой загінулі сотні тысяч асобаў, а 11 мільёнаў чалавек, каля паловы насельніцтва, мусілі пакінуць свае дамы. Усебеларускі народны сход можа абвяшчаць імпічмент прэзідэнту. На 5-м паседжанні Канстытуцыйнай камісіі прапанавалі пераразмеркаваць паўнамоцтвы парламенту да сходу, а таксама надаць яму статус найвышэйшага прадстаўнічага органу народаўладдзя. Ці не азначае гэта, што і абіраць прэзідэнта зможа усебеларускі народны сход, інакш кажучы, прызначаныя ўладамі прадстаўнікі народу, а не сам народ, высвятляла Дыяна Радкевіч. Чарговая прапанова ад Канстытуцыйнай камісіі надаць усебеларускаму народнаму сходу статус найвышэйшага прадстаўнічага органу народаўладдзя. Новаму канстытуцыйнаму органу дадуць і права разглядаць пытанне легітымнасці выбараў прэзідэнта. Такім чынам, канчатковая палітычная і канстытуцыйна-прававая ацэнка выбараў будзе выказаная асаблівым суб'ектам палітыка-прававых адносінаў, найвышэйшым прадстаўнічым органам народаўладдзя, усебеларускім народным сходам. А насамрэч такім чынам улады змогуць увогуле адмовіцца ад выбараў і праводзіць гэтую працэдуру праз УНС. Палітолог Павел Усаў прагназуе, што сход сфармуе палітбюро, імаверна Савет бяспекі і абярэ старшыню Лукашэнку. Пасаду прэзідэнта могуць скасаваць. Парламент страціць значэнне. Такія сістэмы развальваюцца адразу ж, калі сыходзіць альбо памірае дыктатар. Яны не жыццяздольныя ні ў якім выглядзе. Усебеларускі народны сход можа атрымаць і магчымасць абвесціць імпічмент прэзідэнту. Але якую рэальную мэту мае гэтая захада і ў цэлым магчымыя новыя паўнамоцтвы сходу? Працэс канстытуцыйных зменаў ідзей, ён павінен нейкім чынам датычыць умоўна дэмакратызацыі, змены сітуацыі ці пераразмеркаванне паўнамоцніцтва прэзідэнта, стварэнне новых прадстаўнічых функцыяў, каб паказаць абсалютную дэмакратызацыю, хаця гэта наадварот паказвае, што ніякіх дэмакратычных зменаў няма. Бо дэлегатаў сходу фактычна прызначае Лукашенка. У складзе УНС дэпутаты палаты прадстаўнікоў, сябры Савету Рэспублікі, прадстаўнікі мясцовых органаў самакіравання, палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў. У выпадку ухвалення пастановы яны і будуць прэзентаваць беларусаў. Ну, выносіць, відаць, на рэферэндум такія рэчы магчыма, але навошта гэта рабіць? Таму што мы тады будзем мець незразумелую сістэму ўладаў. Будзем мець парламент, будзем мець прэзідэнта, кабінет міністраў, будзем мець яшчэ штосьці. На рэферэндум вынесуць і пытанне стварэння адзінага дня галасавання на выбарах у мясцовыя саветы і парламент. То бок мясцовыя выбары хочуць перанесці на канец 2023 года, замест таго, каб правесці іх на пачатку 2022. У палаце прадстаўнікоў ужо рыхтуюць змены. Дыяна Радкевіч, Белсад. Юліі Чарнёўскай, удаве заснавальніка Тутбай Юрыя Зісера, выставілі абвінавачанне. Але невядома, у чым яе вінавацяць. Абвінавачанне агучылі таксама галоўны бухгалтарцы арганізацыі Тутбай Медыа Анжэлі Асад і менеджерцы праекту Тамбай Дар'і Данілавай. Адвакатам забаранілі паведамляць інфармацыю нават сваякам. У СІЗА КДБ застаецца кіраўнік кампаніі «Надзёжныя праграмы» Хостер Бівай Сергей Павалішаў. Звестак пра статус іншых працаўнікоў Тутбай пакуль наогул няма, бо адвакаты пад падпіску аб неразгалошванні. І іншыя 15 тутбаяўцаў па 10 сотнях з моманту затрымання не выйшлі на волю. А значыць, ім таксама выставілі абвінавачанне. А мера ўтрымання іх расцягваецца на 2 месяцы. Прэс-служба следчага камітэту аніякіх каментароў не дае. Камітэт дзяржаўнага кантролю 10 дзён таму заявіў, што ім інкрымінуюць ухіленне ад сплаты падаткаў.
Толькі на 5-й дзень перабывання за кратамі да грамадзянкі Расіі Сафіі Сапегі пусцілі адваката. З ягоных словаў яна трымаецца бадзёра. Хоць расійскі консул, які яе бачыў раней, казаў, што дзяўчына прыгнечаная. Суд жа сёння адмовіўся выпусціць яе з СІЗА. Судзілі гэтую пятніцу і дзясяткі беларусаў. Падрабязнасці ў Каці Малей. Суд партызанскага району Менску адхіліў скаргу на затрыманне грамадзянкі Расіі Сафіі Сапегі. Абарона дзяўчыны абскардзіла адмову. Паседжанне адбывалася ў закрытым рэжыме. Цяпер Сафію утрымліваюць у СІЗА КДБ ў статусе падазраванай. Да яе ўпершыню пусцілі адваката. В материалах дела нет сведений о задержании. Так это, собственно говоря, подтвердилось в суде. Кто, когда, при каких обстоятельствах ее задерживал, по какому уголовному делу. Ну, в следующий день остается загадкой. Для защиты как бы была подана все-таки более широкая жалоба. И было прямо указано, что материалы дела этого суд задержания. Вы обжаловали само задержание. Учыніла укусы зубамі за пальцы двух працаўнікоў, якія прыехалі рабіць ператрус. Аднаму пракусіла пальчатку, другога ударыла нагою. За гэта суддзя Наталья Тратякова пакарала жыхарку Віцебскага району Тацяну Туравец 3 гадамі хіміі, абмежаваннем волі з адбываннем у папраўчай установе адкрытага тыпу. Тацяна сваёй віны не прызнала, на абвяшчэнне прысуду не прыйшла. Дзе яна, пакуль невядома. Мне вообще эта ситуация кажется абсурдной. Вообще сам весь процесс, и не должно так быть. Если это эмоции, то я могу понять эмоции. А так, она не виновата. Ну, это самооборона, если даже бы так и было. Но зная наших, извините, доблестных работников правоохранительных органов, что они могут много чего придумать. И это ужасно. Суд Маскоўскага району сталіцы. Працяг крымінальнай справы пра лазерныя ўказкі. На лаве падсудных валанцёры штабу Віктара Бабарыкі, Ігор Ярмолаў, Уладзіслаў Карэцкі, Мікалай Сасеў і Дмітрый Канапелька. Іх абвінавачваюць у рыхтаванні да масавых беспарадкаў і навучанні ці іншым рыхтаванні асобаў да ўдзелу ў масавых беспарадках. У апошнім слове абвінавачаныя прасілі ў суддзі Светланы Бандарэнкі справядлівага прысуду, а таксама звярнуць увагу, што іхныя віны не даказалі. Нам в этой стране дальше жить. И судьям, и обвиняемым дальше жить. И каждый для себя именно сейчас принимает решение, как это будет происходить. Я надеюсь, что судья будет объективно и рассмотрит только в рамках закона все, что было представлено. У Гомельскім абласным судзе суддзя Руслан Царук пачаў разглядаць крымінальную справу ў звязку абвінавачаннем Дмітрыя Канеўскага за каментар у тэлеграм-канале. Праз гэты каментар Дмітрый быццам заклікаў да гвалту ў дачыненні міліцыянтаў да іхных сем'яў. Маладзён сваю віну прызнаў цалкам, патлумачыўшы, што каментар напісаў на эмоцыях і раскаяўся. Если бы сажали всех за комментарии в соцсетях, сидела бы уже вся страна. Наши чиновники, да и президент высказывают фразы такие, за которые можно было тоже высадить и расценивать их как угодно, и как экстремизм, и как все остальное. Поэтому, что ты скажешь? Всем уже давно все это понятно, что это просто фикция. Як звичайно, всі порушення, і кайданки, використовування клетки ці акваріума, і те, що під вартою утримується не таке велике злочинство, як треба було місяцями тримати під вартою і не відпускати чоловіка. У судзе Ленінскага району Берасця пачалі судзіць 3-ю групу людзей за ўдзел у масавых беспарадках летась 9-10 жніўня. Працэс вядзе суддзя Станіслаў Каліна. Паводле гэтай справы на тэрмін ад 3 до 5 гадоў калоніі ўжо асудзілі 22 чалавекі. Катя Малей, Белсад. 10 мільярдаў долараў. На гэткую дапамогу можа разлічваць дэмакратычная Беларусь. Еўракамісія ўжо зацвердзіла эканамічны план для нашай краіны, які прадугледжвае фінансаванне на першыя 2-3 гады ў памеры 3 мільярдаў еўраў. Праўда, гэта для Беларусі будучага, бо цяперашнія ўлады могуць разлічваць толькі на дапамогу Расіі. Але ці будзе яна? Прынамсі, па яе Лукашенка чарговы раз паляцеў да Пуціна. Падрабязнасці у Ірыны Дарафійчук. Запуск эканамічнага плану еўразвязу для дэмакратычнай Беларусі пацвердзіла старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен у лісце да дэмакратычных лідараў Беларусі. Пасля таго, як у нашай краіне адбудуцца сумленныя выбары, Еўропа гатовая вылучыць 3 мільярды еўраў дапамогі.
Они разбиты на 3 главных направления. Первое — это финансовые вливания для поддержания экономического роста. Макрофинансовая поддержка, она выделяется не на какие-то конкретные цели, она выделяется прямиком в бюджет страны, и Министерство финансов может использовать эти средства по своему усмотрению. Плануе Еўропа фінансавую ды экспертную дапамогу ў эканамічных і структурных рэформах. Трэці кірунак – інвестыцыі ў інфраструктуру ды падтрыманне прыватнага сектару. Калі ж Беларусь будзе далей рухацца ў кірунку дэмакратызацыі, мы можам разлічваць і на большае падтрыманне ад еўразвязу, і не толькі ад яго, падкрэслівае Алеся Ляхновіч. Агулам аб'ём дапамогі можа скласці 10 мільярдаў долараў, частку якіх Беларусь атрымае беззваротна. Мы делаем все для того, чтобы на следующий день после проведения новых свободных выборов в Беларуси эта помощь была оказана Беларуси, чтобы белорусы не разочаровались в новой Беларуси, и чтобы Беларусь как можно быстрее, и каждый белорус как можно быстрее ощутил на себе улучшение экономической ситуации. Тым часам Александр Лукашенко развязвае, паводле ягоных заяваў, эканамічныя пытанні з Уладзімірам Пуціным у Сочы. Перад гэтым Лукашенко правёў сустрэчу з кіраўнікамі ўрада ўкраін Садружнасці незалежных дзяржаваў, дзе сярод іншага заявіў, што СНД цалкам пацвердзіла сваю жыццяздольнасць. Я бы рекомендовал Лукашенко брать билет в один конец, улететь и не возвращаться. Все, что он мог сделать для избавления Беларуси от своей персоны, он уже сделал. Все свои безумные истории он уже рассказал. Мы же, в свою очередь, во всех деталях рассказали о его реальном положении дел всем заинтересованным структурам и лицам, как на Западе, так и в России. Працягвае распавядаць пра рэальны стан справаў у Беларусі і Святлана Ціханаўская, якая цяпер з візітам у Нідерландах. Краіна далучылася да 4-го пакету санкцыяў еўразвязу супраць Беларусі. При такой моцнай рэакцыі заходніх краінаў ужо ўзніклі новыя дэманстрацыі. І мы спадзяемся, што яны будуць працягвацца, і работнікі рыхтуюцца да агульнанацыянальнай забастоўкі. І калі ўсе будуць гатовыя, людзі зноў выйдуць на вуліцы. Лідары дэмакратычных сілаў Беларусі падпісалі камюніке пра супольныя дзеянні. Наступная іхная акцыя будзе міжнароднаю. Праз некалькі дзён па ініцыятыве офіса Святланы Ціханаўскай будзе праходзіць міжнародная канферэнцыя па выбарах у Беларусі. Мы туды запрасілі міжнародных экспертаў, палітыкаў, а таксама запрасілі прадстаўнікоў рэжыму для таго, каб гэта стала пачаткам такого абмену думкамі, абмену ідэямі пра то, як мы можам вырашыць палітычны крызіс у Беларусі. Супольная праца прадугледжвае агульныя звароты да міжнародных структураў для ўзмацнення ціску на Лукашэнку. Ірына Дарафейчук, Белсат. За прапаганду і распаўсюд хлусні. Еўрапейскі трансляцыйны звяз прыпыніў сяброўства ў ім белтэлерадыёкампаніі. Адной з прычынаў назвалі паказаныя ў эфіры прызнанні, што затрыманыя людзі далі пад ціскам сілавікоў. Колькі рашэнне выглядае як палітычная рэакцыя на тое, што робіцца ў Беларусі і канкрэтна сіламі белтэлерадыёкампаніі, то хутчэй за ўсё і гэта рашэнне мае падтрымку большасці, то хутчэй за ўсё, якое тлумачэнне белтэлерадыёкампанія не прыдумала, хутчэй за ўсё статус будзе спынены. Белтэлерадыёкампанія пазбавіцца магчымасці атрымліваць праграмы навучання. Партнёрскі абмен відэа і аўдыёматэрыяламі ад інфармагенцтва будзе заблакаваны. Беларусь будзе выключана з музычнага конкурсу Еўрабачання, а магчымасць арганізоўваць асобныя трансляцыі спартовых спаборніцтваў будзе абмежаваная. Гэта выкліча іміджавы ўрон і адаб'ецца на далейшым развіцці белтэлерадыёкампаніі. Дваровыя маршы пад чырвона-белымі сцягамі уласна выходзяць з двароў. Менчукі ў розных кутках гораду бачаць акцыі пратэсту. Беларусы замежжа ўзнімаюць беларускае пытанне на міжнароднай арэне. Гэтак у Кіеве ўдзельнікі акцыі патрабавалі ад уладаў абмежаваць дыпламатычныя кантакты з Менскам, да ўвесці санкцыі супраць Лукашэнкі і ягонага атачэння. З такой жа просьбаю віленскія беларусы зладзілі пікет пад амбасадаю Злучаных Штатаў.
вообще с Россией сам. Я там был политзаключенным, отсидел более 10 лет в путинских застенках, то есть подвергался пыткам, а сюда пришел в первую очередь, то есть потому что показать солидарность, то есть российской оппозиции с оппозицией белорусской. И я прекрасно понимаю, что эти два тирана, они по сути являются соучастниками. В 2015 году, когда США ввели санкции против Лукашенко, он выпустил всех политзаключенных. Попросить, потребовать от властей Украины, чтобы дополнительные санкции вводились против этого режима, чтобы поддержать и помочь белорусам в борьбе за свободу. На гэтым завяршаецца аб'ектыў, але маю для спадарства запрашэнне на лукавыя навіны. Мае калегі распавядуць, як дзяржаўная прапаганда хлусіць пра Тутбай, прэзідэнта Украіны і Літву. Не прапусціце. Я ж развітваюся са спадарствам і зычу прыемных і спакойных выходных.